Сапраўднае інтэрнацыянальнае будаўніцтва ў Шклоўскім раёне. Майстры з розных краін узводзяць храм у гонар свяціцеля Мікалая Цудатворца. Царква аб'яднае вернікаў з некалькіх вёсак. І вось па задумцы аўтараў стане не толькі ўпрыгажэннем мястэчка, але і ўзорам захавання традыцыі драўлянага дойлідства. Віктор Махдзей, координатор проекта «Ад імя мецената», падчас будоўлі сам амаль не стаў званаром, навучыўся гаворыць прыглядаючыся. І кожны такі перазвон для мястэчка заходы сімвалічны. Успамін пра тое, што калісьці тут была ўжо царква, і пра мары мясцовых вернікаў аднавіць святыню. Пакуль адзін жыхароў Шклова не пажадаў прафінансаваць праект, так у вёску трапілі лепшыя майстры дойлідства, і на былым святым месцы пачалося вялікае будаўніцтва. За дзеревянныя работы, то есть отвечаем мы. Рабочие у нас в Молдавии, кто по лесу. Купола делали украинцы, колокола делали люди с Москвы. Религия, можно сказать, всех объединила. Званы для царквы адліты у самой знакамітай майстэрні России Ильи Драздихина. Его творы находятся у Троецко-Сергиевой лауры и нават у храме Гроба Господня у Иерусалиме. Теперь и в Шклоўскім районе. У новой царкве 8 званов с именами святых у тым ліку и Миколая Цудотворцы, у гонора якога и узвели храм. Каб побудовать такую прыгажосць, спотребился каля 400 кубов сосны, якую до речи нарыхтовывали только у зимку, каб древо было моцным. Пах дивосные хвойны у вышиню с крыжем царква атрымалася 30 метров, одна самых великих на территории в области. Будаўніцтва доўжылася амаль год, и вось на свято Миколая Цудотворцы у новой царкве прайшла першая служба. Ушанаваць имя святого собрались верники за все округи. Святары лішаць не выпадково. Он никогда не отказывал никому, кто прибегал к нему за помощью, еще при своей жизни. Есть свидетельство о том, что многих он спас и от гибели, и от смерти, и от унижения. Волнующее такое событие. Мы так долго ждали. Я сама из Санкт-Петербурга, но местная, приезжаю сюда к мамочке. Вот. Хочу всем пожелать, чтобы такое же было всегда голубое небо над нами, чтобы мы были все дружны между собой. Образок у царкве покуль только один Миколая Цудотворцы. Хутка пашнется праца над унутраным убранием, и храм станет больше тульным. Однако ён уже мясцовая славутость. Тут спыняются вандроўники, а сельсавет паспрыяў арганізацыі пешаходнага пераходу праз трасу з Магілёва на Шклоў. Напрыканцы лета храм афіцыйна адчыніць дзверы для вернікаў. Андрэй Ястрабаў, Васіль Фаталіў, Шклоўскі раён.